Стартаваў трэці абласны этап рэспубліканскіх алімпіяд па вучэбных прадметах. Удзел у ім прымаюць больш за 1000 школьнікаў, пераможцы гарадскіх і раённых этапаў. У Віцебску праходзяць іспыты па матэматыцы, біялогіі, астраноміі, фізіцы, інфарматыцы, хіміі, геаграфіі, замежных мовах і працоўным навучанні. У Оршы сабраліся юныя знаўцы гісторыі, беларускай мовы і грамадазнаўства. На радзіме першага беларускага друкара Францыска Скарыны ў Полацку аматары рускай мовы. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун перад пачаткам іспыту пажадала ўдачы алімпіяднікам. Напярэдадні школьнікаў пазнаёмілі з правіламі правядзення інтэлектуальных спаборніцтваў, членамі журы і правіламі бяспекі, а сёння з самага ранку стартавалі іспыты. Віцебскі тэхналагічны каледж стаў пляцоўкай для абласной алімпіяды па матэматыцы. 147 удзельнікаў і некалькі ўзроставых узроўняў. Сёлета значна павялічылася колькасць васьмікласнікаў. Яны ўпершыню спрабуюць свае сілы ў такіх выпрабаваннях. І нават каля дзясятка вучняў сёмых класаў рашаюць алімпіяду за восьмы. Большое представительство у нас Первомайская районного города Витебска, 66 человек. Всего с Витебска 95 и 59 человек представляют, 39 человек представляют область, 13 районов области. В этом году география немножко расширилась, в прошлом году меньше количество районов участвовало в основном туре, в этом году 13 районов. Іспыты праходзяць у два туры на працягу двух дзён. На выкананне заданняў адводзіцца 4 гадзіны. А ніякія асабістыя рэчы ў вучэбны клас школьнікам браць не дазваляюць. Значит, еще раз повторяю, только документ, какой-то водичка и шоколадка. Все, что вы можете иметь при себе на своих рабочих столах. Да гэтага этапу юныя лабачэўскія рыхтаваліся асабліва старанна, рашылі не адну сотню задач і ўраўненняў. Перад іспытамі, канешне, хвалююцца, аднак царыца ўсіх навук прызнае дакладнасць, а не эмоцыі. Математика – предмет, в котором не надо ничего учить, надо просто думать логически и решать задачи. Собираюсь поступать в БНТУ, поэтому надеюсь на победу в областном туре. Канчатковыя вынікі абласнога этапу алімпіяд па вучэбных прадметах падвядуць на наступным тыдні. Рэспубліканскі тур пройдзе ў сакавіку. Летась Віцебшчыну на ім прадстаўлялі больш за 200 школьнікаў. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск.